Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і сённяшняе гэтае абмеркаванне мы пачынаем з размовы, з сустрэчай з нашай рэгулярнай эксперткай, з якой мы сустракаемся раз на 2 тыдні, паліталагіняй, эксперткай стратэгіі аналітыкі, міжнароднай сакратаркай з адзіночання беларускіх студэнтаў Алінай Харысавай. Прывітанне, Аліна. Вітаю. Аліна, ну я хацеў пачаць, як звычайна, такому жартаўлівым тоне, сказаўшы, што вы ў нас галоўная экспертка па лукашэнкаўскіх спецслужбах, прыгадаць гэтую гісторыю, якая выклікае, ну, такую крынжовую гісторыю прызнання Лукашэнкі Пратасевіча галоўным такім Джеймс Бондам, КДБшнікам. Потым думаў, ці варта, ці не варта, але калі у вас ёсць з гэтай нагоды што сказаць, пракаментаваць, адрэагаваць, то буду удзячны. Я не думаю, что мое меркаванне оно шмат адрозніваецца там ад розных беларускіх іншых экспертаў з нашага дэмакратычнага боку, потому что я таксама лічу, як і шмат хто, што гэта просто такая правакацыя, потому что гэта не мае сэнсу увогуле, потому что калі мы просто узгадаем, якая была рэакцыя ў Пратасевіча, якія былі злівы там перамоваў, як ціснулі на працоўнікаў у аэрапорце, то ну гэтая заява яна сапраўды не мае сэнсу, і яна хутчэй за ўсё была просто зроблена, каб адвесці ўвагу ад іншых неўдачаў рэжыму зараз у бок там іх спробаў звязацца з еўрапейскім звязам, каб неяк наладзіць стасункі, каб перагарнуць старонку. І таму, нягледзячы на тое, што там шмат было розных заяваў зробленых Лукашэнкам, усе просто звярнулі ўвагу толькі на гэтае выказванне пра Пратасевіча, і гэта просто заполніла ўсе нашыя медыа. І той же самы Пратасевіч, ён адказаў, што так, я супрацоўнік спецслужбаў, тому што ён знаходзіцца ў лапах рэжыму, яму нечага больш сказаць, яму неяк па-інакшаму адпавесці няма варыянту, таму што на яго ціснуць, ён так-то у нас таксама меў сувязі з тэрарыстычнай арганізацыяй, таму для яго такая сітуацыя яна вельмі крытычная, каб штосьці сказаць супраць рэжыму, яго няма такіх паўнамоцтваў зараз. Так, таму маё меркаванне тут сапраўды не шмат адрозніваецца ад шматлікіх іншых экспертаў. Але тым не менш, Аліна, калі вы ўжо закранулі гэтую тэму, трошачку давайте, можа быць, пашырым, ці там ваше меркаванне. Вы сказалі, каб адцягнуць увагу ад іншых тэмаў праблему, ад іншых тэмаў ці ад іншых тэзісаў, якія былі ім жа агучаныя падчас гэтага свайго стендапа, ці ад таго, што там адбываецца там у Беларусі, у міжнароднай нейкай там павесцы, ці ў чым, ад чаго адцягваў найперш увагу гэтай сваёй крынжовай заявай Лукашенко, на ваш погляд? У першую чаргу ад таго, што ён сам там агучыў, па-першае, там пра пачобыта, другое, гэта тое, што зараз гэта крыза з літоўскай мяжой, яна выклікала таксама негатыўную рэакцыю з боку амерыканскіх партнераў, потому что яны асудзілі вось такія дзеянні там рэжыму, што яны там, як выказваецца рэжым у бок рэакцыі Літвы, і самі дзеянні, таму што літоўскія ўлады, яны ж усё-такі лічыць, што рэжым ён датычны таксама да гэтых аперацый, і таму ад гэтага трэба было адцягнуць увагу, таму што тут у яго толькі пачалі нейкія крокі паспяхова адбывацца ў налажванні нейкіх там сувязяў, там перамовах, амерыканцы прыязджаюць у Беларусь, вось вялікі поспех, а тут яго зноўку асуджаюць за яго ж дзеянне. І таму трэба было перацягнуць увагу на тое, што не мы ад нейкіх неўдачаў паспрабаваць перацягнуць увагу на нейкую сваю, наадварот, удачу і, магчыма, приблизить гэты перамоўны працэс, таму што калі ўсе забудуць, што там адбывалася ў 21 годзе, то і там паверыць у тое, што Пратасевіч ён насамрэч быў супрацоўнікам КДБ, там агентам, кім заўгодна, то прасцей будзе перамаўляцца таксама пра зняццё санкцый. Таму што калі мы забудзем усё тое, што там адбывалася, то проста так атрымоўваецца наклалі гэтыя санкцыі ў 21 годзе, што рэжым не вінаваты. Ну гэта да, але тым не менш, глядзіце, вы кажаце адцягнуць увагу ад
сітуацыі з пачобутам, ад закрыцця мяжы, але ж ён жа ж таксама на гэтыя тэмы таксама выказваўся, прычым так не менш крынжова, чым і наконт таго ж самага Пратасевіча. Тое ж самае закрыццё мяжы літоўцамі, гэта паглядзіце, гэта ж літоўцы самі прыязджаюць у Беларусь і адтуль запускаюць гэтыя шарыкі з кантрабандай. О, дадумаліся, і гэта, ну, сем'і ж трэба карміць і гэтак далей. То есть тут табе, ну, таксама можна вот так з такімі вачыма, то есть прыязджаюць людзі, хто заўгодна, падыходзіць там некуды там да мяжы, тысячамі там цыгарет запраўляе в гэтыя балонікі і адпраўляе, і там все спакойна, а дзе ж твой спецназ памежных войск, Витя Лукашенко, как говорится, пытаннічкі застаюцца. І про Польшу тое ж самае. Але ён как бы гэта паразы, а вот вам перамога, і давайте лепш вот паглядзіце, якія у нас тут перамогі, таким чынам збіць ракурс хацеў. Амаль што у Лукашенко апошнія дні, апошнія тыдні вельмі такая, ну, стратэгічна выпрацаваная камунікацыя. Ён спрабуе ўсе свае паразы перавярнуць у нейкія поспехі ці рэагаваць на іх такім чынам, быццам бы там мы тут самі задаем павестку, мы тут галоўныя. Ён выказваецца вельмі у агрэсіўным тоне ці ў нейкім занадта смелым тоне пра там рэакцыю амерыканцаў. Ён там кажа пра тое, што там ён уже адних другіх пасылае на адно месца. То бок, ну, гэта проста такі вобраз і такая камунікацыя, якая спецыяльна выпрацаваная на тое, каб не проста вось распавесці там пра паразы, а пасля пра поспехі, а каб пра паразы распавесці ў такім тоне, быццам бы ён з іх выходзіць героем з гэтых сітуацый. Ну да, сапраўды, тут паказаць, што ты тут нейкі такі змагар непераможны, не нахіліць і гэтак далей. Ну добра, давайте, можа быць, ад гэтага адыдзем моманту, і калі ўсё ж таки паглядзець на яго рыторыку, не так хацеў бы з вами абмеркаваць, вярнуцца да гэтай канферэнцыі па бяспецы, якая праходзіла, ну і якую па першай версіі вось сваімі там этымі нападкамі літоўскія ўлады і закрыццём мяжы хацелі сарваць. Закрылі мяжу, эксперты не даехалі, сарвалі Лукашенку такой вот святай экспертнай думкі і бяспеку. Таксама, на што падчас гэтай канферэнцыі, што там адбывалася, што казалася, на што вы вось такого еўрапейскага пункту гледжання звярнулі ўвагу? Ну, першую чаргу маё любімае гэта тое, што ён сказаў, што проста як чалавек, які жыве ў Мюнхене і кожны год тут глядзіць за тым, як адбываецца мюнхенская security канферэнцыя па бяспецы, я не магла не звярнуць увагу на тое, што ён сказаў, што гэта канферэнцыя, яна ўвогуле нічога не вырашае, гэта мюнхенская канферэнцыя, а вось мінская канферэнцыя па бяспецы гэта ўжо другі ўзровень. Ну так ясная справа, тому што на мюнхенскай эксперт такого ўзроўню, як Лукашенко, не быў, а тут вот на табе выступіў. Ну, конечно, але хаця калі спытаць хоць якога-небудзь там мирового эксперта, еўрапейскага эксперта, ці чуў ён што-небудзь пра мінскую канферэнцыю, калі ён не цікавіцца вось мэтанакіравана Беларусю, то ніхто пра гэта не чуў, і на гэтай мінскай канферэнцыі толькі сябры Лукашэнкі і там Пуціна пазбіраліся. Што цікава было, гэта тое, што вось яго прамова, яна вельмі такая была, ну, зноўку пра мір, пра тое, што вось мы хочам наладзіць мір, і вось зноўку вось гэтая рыторыка пра тое, што Лукашенко ўсё ж таки хоча паўдзельнічаць неяк там у перамовах, вось просто уклініцца, вось у гэтай прамове было прям бачна. І што вось мяне зацікавіла таксама, што пасля у яго там афіцыйных нейкіх каналах выходзілі урыўкі з розных міжнародных медыа, там Палітика, ОНЕТ польскі, ну і гэтак далей, там просто нейкі два десяткі розных урыўкаў з розных міравых медыа, дзе яны просто прывялі там 1-2 сказы пра тое, які
добры Лукашенко, хотя там не про тое, які добры Лукашенко, там просто цытавалі Лукашенко, што вось Лукашенко сказаў пра мір, узгадаў Польшу. Але ўсё тое, што напісана было ў гэтых стацях, я пасля гугліла і праверыла амаль што кожную, там, акрамя там адной-двух польскіх, літоўскіх, просто з-за таго, што не валодаю мовай настолькі добра, але ну, кантэкст гэтых навінаў, ён зусім іншы. І тое, як яны камунікуюць пасля вось гэтай канферэнцыі на там беларускую аўдыторыю, на сваю лаяльную аўдыторыю ўнутры Беларусі, ці там, я не ведаю, на расійскую аўдыторыю, якая таксама падпісана на лукашэнкаўскія соцсеткі, гэта тое, што вось ён такі міратворца, што яго падтрымліваюць як краіны Еўропы, так і краіны яшчэ і Азіі, таму што там яшчэ нейкія індыйскія, кітайскія медыа таксама цытаваліся. Яны, канешне, больш лаяльныя навіны напісалі, але ўсё ж такі тое, як яны прыводзілі, як лукашэнкаўскія соцсеткі, у лукашэнкаўскіх соцсетках прыводзіліся вось гэтыя цытаты, гэта ўсё ж такі пераварочванне нават тых навінаў, якія былі там у кітайскіх, у індыйскіх медыа напісаныя. Вось. І таму праз вось гэтую камунікацыю нават пасля гэтай канферэнцыі бачна, што прям усімі магчымымі шляхамі спрабуюць прапіхнуць вось гэтую ідэю, што Лукашенко сапраўды міратворца і што ён вось такі там лідар паміж Еўропай і Азіяй, ён адзіны, хто разумее вось гэтую там крытычную сітуацыю і зможа ўсіх выцягнуць з гэтай палітычнай крызы ў такія цяжкія часы. Вось. Не, ну, Аліна, ўсё ж таки вы спасылаецеся на тыя, ну, как бы так, кавалкі тэкста, якія былі, ну, нібыта узятыя з розных замежных, ну, досыць сур'ёзных медыа, ну, да прыкладу таго ж самага Сіньхуа кітайскага альбо Онет польскага, ну, ці нават Палітыка. Ну, няўжо яны перакручвалі? Ну, можна ж хутчэй за ўсё узялі фразу, якая сапраўды ад літары да кропкі такая ёсць у гэтай сітуацыі. Ну, тое, што оно как бы так вырвано з кантэкста, это другое, как любит говорить Тур, да? Ну, так вось у гэтым-то і сутнасць перакручвання, што ёсць стацця, якая кажа пра там про сітуацыю ў Беларусі цалкам агулам, што вось там, ну, якая не супертай там лаяльна да Лукашэнкі накіраваная вось думка ў гэтай статье. І там напісана, просто прыведзена нейкая цытата Лукашэнкі, у якой ён штосьці сказаў пра мір, і яны просто вырываюць гэтую цытату Лукашэнкі і кажуць столькі пра тое, што вось глядзіце, нават у Палітыка напісалі, што Лукашенко ён у нас за мір. То бок перакручванне ідзе не ў гэтых медыа, а перакручванне ідзе ў камунікацыі каналах Лукашэнкі, калі яго вось медыа-каманда, яна спрабуе паказаць, што ў яго ёсць падтрымка на захадзе. І гэта тое, што вось так патрэбна зараз. І гэта працуе, вось праблема ў тым, што гэта можа працаваць не толькі на тую аўдыторыю, якая лаяльна да Лукашэнкі, ці там на расійскую аўдыторыю, гэта таксама можа працаваць на тых там палітычных экспертаў, якія, напрыклад, на захадзе ведаюць там расійскую мову ці не ведаюць, але просто падпісаныя на Лукашэнку, каб просто сачыць за сітуацыяй. І калі просто хтосьці не будзе пераправяраць гэтыя статьі і глядзець, як там напісана ў арыгінале, то сапраўды можа падацца так, што а вось, ну, захад, ён больш лаяльны неяк да Лукашэнкі ставіцца, так магчыма нам трэба ісці на кантакты. І вось гэта і ёсць такая стратэгія па перагортванню вось гэтай старонкі у Лукашэнкі, якую ён зараз так моцна хоча перавярнуць. Не, ну, Аліна, калі чалавек как бы адмыслова цікавіцца сітуацыяй у Беларусі, там нейкая якая інфармацыя адтуль ідзе, ну, ён не тое, што вот даведаўся там раптам і пачаў гэтым цікавіцца, ён ужо ў курсе, тым больш, што калі ён валодае там расійскай мовай, ён ужо ў курсе і сітуацыі, то бок вот чалавек, які ведае, што як адбываецца, потым чытае гэтыя вырваныя з кантэкста такі матэрыял на пуле першым ці на сайце Лукашэнкі, і што ён хто да гэтага ведаў і разважаў пра тое, што адбываюцца рэпрэсіі, што ёсць палітвязні ў краіне, што ён суагрэсар Лукашэнка і памочнік Пуціна, раптам падумае: о не, відаць, вот тут, калі тут вот такая фраза з Сіньхуа пададзеная на пуле першым, то трэба мне змяніць сваё меркаванне.
Ну там же не толькі кітайскія медыа прыведзены, там таксама і вось ну там палітыка, і польскія і там амерыканскія медыа ўсё прыведзена, гэта але сутнасць ў тым, што не ўсе зацікаўленыя беларускай тэмай настолькі, каб все пераправяраць, няма на гэта часу. То бок я просто кажу, што ёсць верагоднасць таго, што ёсць такія людзі, якія цікавяцца тэмай і нават на захадзе, якія могуць гэта сапраўды так успрыняць. Таму што ўсё ж такі не ўсе людзі пераправляюць усю інфармацыю. Я заўсёды стаўлюся да гэтага так, што трэба проста памятаць пра тое, што ў сярэднім людзі вельмі не адукаваныя вось у сэнсе таго, каб пераправляць інфармацыю. Я пра сябе тут таксама кажу, я тут не ставлю сябе вышэй за кагосьці, проста людзі у сярэднім даволі глупыя. Вось. Так. Ну ладно, Аліна, давайте мы трошечку вернемся. Быў пэўны такі перыяд, здаецца, нават ледзь там не пару месяцаў ён цягнуўся, калі Лукашенко не асабліва актыўна выказваўся па нейкіх такіх глобальных геапалітычных пытаннях, як ён любіць часам, вот як на этом біасферным запаведніке сесці перад удзячнай аўдыторыяй работнікаў этого запаведніка і расказваць, як ён там дае парады Сі Цзіньпіню, Трампа павучае жыццю, не кажучы ўжо пра мерца і ўсё астатнюю вот эту дробную палітычную шушару. Чаго? Вот з чаго менавіта пасля нейкай такой паўзы зараз такая актывізацыя менавіта на міжнароднай павесцы? Той же самы, пачынаючы вот з этого канферэнцыі па бяспецы, потым вось гэты выступ на этом запаведніку, то есть вот нейкая такая актывізацыя. З чаго раптам? Ну, маё меркаванне, оно не змяняецца, гэта просто унесці сваю лепту ў перамоўныя працэсы, таму што зараз ну, не зразумела, як будзе гэтая сітуацыя вызначацца. Гэта першае. Па-другое, бачна, што ёсць зацікаўленасць у беларускай тэме не толькі амерыканцаў, але і еўрапейцаў, таму што людзі ну, там актывізаваліся міжнародныя палітыкі у павестцы нашых палізняволеных. Яны хочуць зараз паспрыяць вызваленню палізняволеных, а таму ёсць шанец вось у рэжыма неяк таксама ад гэтай сітуацыі карысненькую вынесці у выглядзе там зняцця санкцый і так далей. Гэта раз. Два, таксама гэта спрыяе таму, каб Расіі і Маскве паказаць тое, што вось у Лукашэнкі захоўваецца нейкая свая ну вось такая роля добрая ў міжнароднай палітыкі, што ён не цалкам залежыць ад Масквы, а ён і таксама сам можа быць карысным у нейкіх там перамоўных працэсах з іншымі краінамі, якія не хочуць ужо весці перамовы з Масквой. То бок гэта таксама ў такі момант крытычнай страты суверэнітэту Беларусі яму гэта там на карысць, таму што ну сапраўды калі б не гэтыя перамоўныя працэсы, ўсё ну Беларусь частка Расіі. Зараз сказала на карысць рэжыму. Ой, кашмар які. Ну, разумееце сэнс, што калі б не Лукашенко, то і не было б гэтай страты суверэнітэту ў гэтым сэнс. Позна, пул першага, не кажучы пра ўсе астатнія, ужо знайшоў, што ўзяць якую цытату з вашай прамовы. Ой, трэба сачыць за тым, што кажу. Ну, карацей, так, у мяне меркаванне оно не змяняецца, з тыдня ў тыдзень просто бачна, як яны сваю камунікацыю вось у гэтых двух накірунках направляюць. І таксама яшчэ ёсць праца на ну, ускосная, але яшчэ на две мэтавыя аўдыторыі ў гэтай рыторыкі. Гэта першая унутраная аўдыторыя Беларусі, каб паказаць, што вось ёсць контакт, там, мы выходзім і кантактуем з еўрапейскімі краінамі, у нас не ўсё так дрэнна, мы не ў ізаляцыі, Лукашенко спрыяе выхаду з ізаляцыі. Ну вось такі месседж. І другая ускосная мэтавая аўдыторыя гэта прадэмакратычныя беларусы, якія з'ехалі, дэмакратычныя сілы, каб паказаць, што вось глядзіце, мы камунікуем з еўрапейскімі краінамі, што у вас хутка можа згубіцца ваша там легітымнасць, таму што яны выходзяць на кантакт з намі. Хаця насамрэч гэта перабольшванне, ніхто з імі на нармальныя кантакты не выходзіць, але
просто трэба ў сваіх там меды, у сваіх прамовах усё паказаць такім чынам, што вось тыпу там Ціхановская вось тыпу з дня на дзень усе іх кантакты з еўрапейскімі краінамі будуць страчаныя, таму што еўрапейцы ўжо кантактуюць з намі, а гэта значыць, што мы легітымныя прадстаўнікі ў вачах еўрапейскіх палітыкаў. Ну дык так яно і ёсць. Вот все перахапілі ініцыятыву, паехаў Амбразевіч, перад гэтым запускалі каго там Дмітрыева і Мельянцова, можа быць нават тот самы, хто там яшчэ там з мінскага дыялога ездзіў, все, і вымушаны зараз дэмсілы шукаць іншых партнёраў в Аўстраліі, в Новай Зеландыі, Европа все ўжо Гуджэроці конкретно асвяціў вот, так сказать, пераход на перагордаванне старонкі. Ну, гэта, канешне ж, перабольшванне. Па-першае, Новая Зеландыя і Аўстралія гэта, наадварот, выхад на новыя партнерскія краіны. Гэта пашырэнне партнерскай сеткі. Гэта добры прызнак. Ці быў Лукашенка ў Новай Зеландыі і Аўстраліі? Не. А тым больш яго прадстаўнікі, якіх яны там пасылаюць рэгулярна кудысьці, проста зноўку, калі хтосьці там ад рэжыма едзе ў Еўропу, гэта зусім не прызнак таго, што там ідзе налажванне нейкіх сувязяў. Таму што трэба глядзець у глыбіню. З кім сустрэчы? З прадстаўнікамі якіх партый сустрэчы, якую пасаду займае чалавек, якія пытанні абмяркоўваліся. Таму што калі гэта там сустрэча з прадстаўніком якосьці там маленькай партыі ці там права-радыкальнай партыі, якая і так падтрымоўвае Расію, і яны там проста павіталіся, там падтрымалі рукі для фотаздымачку і там перадалі прывітанне, сказалі: вось мы з Беларусі, мы хочам, каб у нас былі нармальныя сувязі і трэба размаўляць, і мір гэта першае, што павінна існаваць сёння ў Еўропе. І прадстаўнікі з еўрапейскай краіны таксама сказалі: так, мы згодныя, партнерства, дыялог гэта крута, мір гэта крута. Ну, ці гэта прадуктыўная сустрэча, ці гэта сапраўды налажванне кантактаў з Лукашенка, я сумняваюся, таму што гэта рэгулярныя сустрэчы, якіх па некалькі на дзень адбываецца у там прадстаўнікоў некаторых там палітычных арганізацый, інстытутаў і гэтак далей. Ну, я троху, конечно, тут пажартаваў на гэтую тэму, што губляюць, але наколькі ўсё ж такі, на ваш погляд, вось гэтая тэма, ідэя змены стратэгіі, ну, не перагортванне старонкі, гэта таксама будзе перабольшванне, а змена стратэгіі, налажванне сувязяў, кантактаў, дзеля таго, каб спрыяць вызваленню палітвязняў і, можа быць, у перспектыве зніжэння ўзроўню рэпрэсій, наколькі гэта тэзы, якія гучаць ад прадстаўнікоў дэмсіл, яны адгукаюцца у палітычным эстэблішменце еўрапейскім? Ну, па-першае, ад каго яны яшчэ канкрэтна гучаць, і яны па-рознаму гучаць. Вось, ад розных прадстаўнікоў розных там суполак у дэмакратычных сілах яны гучаць трошкі па-рознаму, розныя кантэксты, але я думаю, што проста для еўрапейскіх палітыкаў тэма палітзняволеных гэта самая такая тэма, якая больш кранальная, яна больш за ўсё эмоцыі выклікае. Яна таксама можа добра працаваць на іх унутраннюю аўдыторыю, падымаць іх нейкі аўтарытэт, калі там еўрапейскі палітык паспрыяў вызваленню палітзняволеных, якіх там катуюць, якія проста за там каментары ў соцсетках прасядзелі некалькі год у турме, то, ну, і вось палітык паспрыяў, гэта можа надаць таксама палітычных ачкоў нейкіх у сваёй жа там краіне еўрапейскай гэтаму палітыку. То бок, гэта самая такая адгукаючаяся тэма, таму я думаю, што для еўрапейскіх палітыкаў сапраўды гэта як мінімум на словах стаіць у прыярытэце. Канешне, ёсць тыя, хто там гатовы зрабіць фотаздымкі, напісаць пра гэта там стаццю, там пост у інстаграме, сказаць, што вось мы full support to Беларус, але там сапраўдных нейкіх дзеянняў не робіць, але ёсць тыя, хто сапраўды гатовы там ісці на нейкія крокі і дамаўляцца пра выхад палітзняволеных. Тут ёсць проста там чырвоная нейкая лінія, і я думаю, што шмат якія еўрапейскія палітыкі, яны таксама разумеюць, што нельга проста даваць заднюю на 100% і казаць, што
вось мы цалкам аднаўляем партнерства з лукашэнкаўскай Беларусю, з рэжымам, але каб выйшлі палізняволеныя, таму што ёсць паразуменне, што рэпрэсіі яны не скончацца проста на тым, што ўсе палізняволеныя выйдуць, што гэта проста ператворыць усё гэта ў палітычны гандаль, і рэжым зноўку панабірае палізняволеных, ці, напрыклад, калі мы уяўляем сабе сітуацыю, што там зноўку будуць нейкія пратэсты, там праз 5, праз 7, праз колькі заўгодна год у Беларусі, то сітуацыя зноўку паўторыцца і ніякі ціск не спрацуе, таму што зноўку гэта ўсё ператворыцца ў палітычны гандаль. Таму еўрапейскія краіны, я думаю, што ў тым ліку за кошт таго, што яны азнаёміліся з нейкімі там міравымі практыкамі у такіх сітуацыях, яны не хочуць адкаціць усю сітуацыю там на 100% назад, але перамаўляцца і ісці на нейкія разумныя крокі, там штосьці даць рэжыму, што не паверне іх цалкам у там, не надасць вось гэтую легітымнасць, як яна была там да 2020 году цалкам, але зможа зрабіць так, каб людзі выйшлі з-за кратоў, то я думаю, што шмат хто на гэта гатовы ісці, асабліва калі ёсць хтосьці з грамадзян гэтых краінаў, хто таксама сядзіць у беларускіх турмах. Аліна, я трошку вернуся да тэмы актывізацыі на тэме міжнародных падзеяў у Лукашэнкі, што стаў выказвацца. Вось вы кажаце, што гэта падхапіць вось гэтую тэму і зноўку надаць ёй нейкую там актуальнасць, там міратворцы, што вот як ён тут уплывае на гэтыя міжнародныя падзеі. Вам не падаецца, што неяк там не то, што не своечасова, а нават з добрым спазненнем ён узяўся педалировать гэтую тэму на фоне закрыцця мяжы Літвой, на фоне адмены с адкрыццём двух памежных пунктаў на мяжы з Польшай, у прынцыпе с пагаршэннем чарговым пагаршэннем адносіны з Польшай, на фоне незразумелай сітуацыі перамоўнага трэка з ЗША, что там с той вялікай сделкой. Я і кажу, пошли нах. То есть вот, нормальный такі міратворец, да, і міратворчая таксама рыторыка добрая. Гэта рыторыка не на міжнародную аўдыторыю, гэта рыторыка на ўнутраную аўдыторыю, каб паказаць, які ён усё трымае ў сваіх руках. На міжнародную аўдыторыю ён зусім іншае кажа, як у яго там у інтэрв'ю было, як ён Трампа падтрымлівае і так далей, як ён там усіх іх любіць, амерыканцаў, і гатовы на мір. Але на ўнутраную аўдыторыю, канешне, трэба такі вобраз паказваць. Ён гэтую рыторыку пра міратворства і гэтак далей трымае ўжо даўно. Вельмі даўно, як толькі пайшлі нейкія размовы пра тое, што там Украіна і Расія могуць недзе перамаўляцца, Менск адразу прапаноўваў, рэжым адразу прапаноўваў Менск як пляцоўку для гэтых перамоваў. Але калі, канешне, неўдачы нейкія атрымоўваюцца, то трэба неяк гэта таксама перагарнуць вывернуць у такім кантэксце, быццам бы Лукашенко ўсё ж такі як пераможца выходзіць з гэтай сітуацыі. Гэта як, напрыклад, таксама закруцёваць гэтых межаў, і Лукашенко таксама сказаў, што яны адкрываюць, а мы самі падумаем, адкрыем, калі самі захочам. І гэта зноўку пра такую пазіцыю, што больно нам і надо было. Мы самі вырашым, калі мы захочам адкрыць, каб проста паказаць, што Лукашенко сам дыктуе свае ўмовы, ён тут задае павестку. І конечно, калі ён хоча неяк больш прывабна выглядаць для ўнутраняй аўдыторыі, гэта не вельмі добрая стратэгія, таму што гэта проста паказвае, як яму напляваць на звычайных беларусаў, таму што гэта ўсё ж такі на звычайных беларусах больш за ўсё адбіваецца. Але ж і таксама гэта фінансава ўплывае на рэгіёны памежныя з боку Польшы, з боку Літвы, на перавозчыкаў, і ён хоча паказаць, што не толькі вы нас кантралюеце, мы таксама тут сваю лепту ўносім.
Ну, конечно, можно как бы посмяяться со слов Лукашенки про то, что это сами литовцы тут приезжают и гэтые шарики запускают. Вот. Але коли больше серьезно поглядеть на гэтую тему, то, до прикладу, вот у нас учора была размова с Розой Турарбековой, и она переконаная, что у самой гэтай ситуации с метеозондами без руки Москвы не обошлось. Ці то увогуле как бы Лукашенко поставили перад фактам і там как бы адмысловыя маскоўскія люди запускаюць гэтыя зонды, ці яны дамовіліся і сумесную такую акцыю ладзяць, але тым не менш без Москвы не абышлося. Ну і ввогуле как бы уся гэтая сітуацыя нагадвае тое, что, скажем, і спроба палепшыць адносіны з ЗША, і спробы палепшыць адносіны з Польшчай вельмі как бы выклікалі негатыўную рэакцыю ў Москве, і Лукашенко накруцілі хвост, і ён у тым ліку вот пайшоў на паваду Крымля і таксама паддаўся на гэтую патрабаванне эскалацыі на мяжы. У гэтай сітуацыі, калі мы глядзім, што вот так вот Москва кіруе гэтымі працэсамі тут, я так разумею, што выдатна гэта бачаць і заходнія палітыкі, як змяняецца ў адпаведнасці з гэтым разуменнем і бачаннем ролі Москвы у гэтых працэсах, якія адбываюцца на тэрыторыі Беларусі, як вот да Лукашэнкі, да Беларусі, да яе ўзроўню суверэнітэта ставяцца палітыкі на захаду. Вот змяняецца нейкім чынам ну, как бы стаўленне, ці ўжо даўно высновы зроблены і нічога не мяняецца. Агулам стаўленне да Беларусі і яе суверэнітэта яно змянілася даволі даўно. То бок вось гэтыя перамовы яны не тое, каб вельмі моцна змянялі стаўленне там заходніх нейкіх краінаў да рэжыму, таму што яго ўсё ж такі ўспрымаюць як прыдатак Расіі. Усе стратэгіі, якія выпрацоўваюцца там па бяспеке, па якіх заўгодна тэмах, яны амаль што заўсёды выпрацоўваюцца па Беларусі толькі як у кантэксце стратэгіі агульнай па Расіі і вось Беларусі як там прыдатку. То бок, ну, тут ніякіх ілюзій, канешне, няма ў краінаў захада. Гэта вось новая тэндэнцыя, якую хоча зараз стварыць, ілюзію вось гэтага суверэнітэта Лукашенко хоча зараз стварыць, і там за кошт гэтых перамоваў і так далей, яно трохі атрымоўваецца, але ўсё ж такі усе глядзяць там на нейкія там і перамовы па зняццю санкцыяў, таксама у кантэксце санкцыяў, якія накладзены на Расію, і ў кантэксце таго, як Беларусь хоча палепшыць умовы для Расіі падчас вось гэтай вайны. Я тут таксама гляджу на вось гэтую сітуацыю на мяжы у кантэксце там кремлёўскай, у кантэксце таго, што кремлёўская рука мае да гэтага дачынення, таму што для мяне гэта ўсё выглядае як адна вялікая карціна, там пачынаючы з вучэнняў захад 2025, там сувалскага каридора, там і нейкіх размоваў пра закрыццё сувалскага каридора і пра гібридныя атакі на еўразвяз. Для мяне гэта ўсё выглядае вось як адна вялікая супольная картына, і таму ну, я тут таксама бачу руку Кремля. Я думаю, што проста у тым ліку Лукашенко думаў, што ён зможа гэта прадаць як нешта несур'ёзнае, што ён да гэтага не мае дачынення, што вось гэта проста там кантрабандысты, проста нейкія там рандомныя людзі, ён тут проста збоку стаяў, і вось Літва, якая дрэнная, робіць дрэнна яго людзям, зачыняе мяжу. Але ну, не зусім атрымалася, таму што Літва ўсё ж такі выказвае сваё стаўленне і глядзіць на гэта таксама як на вялікую карціну, якая звязаная з гібриднымі атакамі. Два пытання яшчэ маю. Адно, можа быць, ускосна тычыцца беларусаў, але мне цікава ваше меркаванне як чалавека, які жыве у Германіі на дадзены момант, і заява, якую зрабіў канцлер Мерц пра тое, што ну вось у Сірыі вайна скончылася, і таму тыя сірыйцы, якія знаходзяцца ў Нямецчыне на там статусе міжнароднай абароны, то калі ласка, папрошу на хаос да Сірыі.
наколькі сур'ёзна гэта сапраўды заява Мерца і ну ці атрымаецца так что ну нарэшце тут же ж Германія найперш сірыйцаў як блізкіх відаць да сябе нейкіх людзей запрашала ім там прытулак давала, а беларусам адзінкі толькі атрымлівалі гэтую абарону там ці ўвогуле нейкі статус, то можа зараз у беларусаў больш шансаў атрымаецца. Хацелось бы мне ў гэта верыць, але верыць з цяжкасцю, як кажется. Размовы пра тое, што сірійцы на хаўзе, яны вядуцца ўжо амаль штогод. З вось моманту, як там нейкія падзеі пачалі адбывацца, вось з таго моманту ў Нямецчыне вядуцца размовы, што магчыма ім патрэбна тады ехаць дадому. Тут сітуацыя яшчэ такая, што Нямецчына ўсё ж такі такая краіна, дзе ўсё не вырашаецца адным выказваннем Мерца, і дзякуй Богу, што гэта не працуе, дзякуй Беларусі. І таму вельмі шмат інстытуцый стаіць за тым, каб вырашаць, каму там дадому ехаць, у якіх памерах, якую дапамогу атрымоўваць, ці атрымоўваць яе ўвогуле. У Нямецчыне апошнім часам былі складанасці з тым, каб увогуле гуманітарную дапамогу нейкую атрымоўваць. У адзіны момант з'явілася на сайце як яно, там сайт і ўнутраных справаў і замежных справаў з'явіліся заявы аб тым, што зараз спыненыя прыняцці заявак любыя на гуманітарную дапамогу. Пасля ішлі размовы пра тое, што яны будуць аднаўляцца, але з-за таго, што яны пераглядалі нейкія ўнутраныя дакументы, гэтую працэдуру цалкам спынілі. Сутнасць у тым, што яны хочуць там прадоўжваць даваць беларусам у тым ліку дапамогу, але ў тых выпадках, калі гэта сапраўды пацверджаная нейкая небяспека у там краіне паходжання, калі гэта за палітычнай актыўнасці, калі гэта там небяспека датычыцца чалавека, які супраць дыктатуры выступае. Але калі паглядзець на практыку, якая існуе ў Нямецчыне датычна беларусаў, беларусам хоць і дапамагаюць, але не так ахвотна, як іншым нацыянальнасцям, калі паглядзець на лічбы. З 2020 года там гэта каля 200 чалавек атрымалі гуманітарную дапамогу, гуманітарную візу ў Нямецчыне, і таму я не думаю, што гэта зараз хуткім часам зменіцца, таму што нават у 2020-2021 годзе, калі была самая вострая патрэба у беларусаў атрымаць гуманітарную візу ў Нямецчыне, яны атрымоўвалі ў вельмі маленькай колькасці. Зараз, калі няма на павесцы Беларусі ува ўсіх медыа, тады ж у 2020-2021 сапраўды ўсе чыталі пра гэтае, што там адбываецца, усе ведалі. Зараз гэта не на павесцы дня, таму верагоднасць таго, што неяк будуць палепшаныя ўмовы і што там у некалькі разоў павялічыцца колькасць вось гэтага гуманітарнага візу для беларусаў, яе няма. Таму я думаю, што сітуацыя будзе проста такая ж самая, як і на сённяшні дзень для беларусаў. Ну і Аліна, на апошнюю тэму мы з вами ўжо яе абмяркоўвалі, але ізноўку на гэтым тыдні, на мінулым тыдні з'яўлялася інфармацыя пра тое, што вельмі актыўна спрабуюць гэбісты выходзіць не просто ўжо там на нейкіх лідараў меркавання, там лідараў дэмсілаў ці нават актывістаў, на шараговых беларусаў выходзяць, пішуць прапановы супрацы, нам патрэбная інфармацыя. Вось журналістцы былой уже фактычна журналістцы Грыц напісалі таксама днямі з прапановай даваць інфармацыю наўзамен за альбо грошы, альбо за магчымасць вяртання не прапановваць, але магчымасць хаця бы прыязджаць наведаваць Беларусь там да сваякоў. Такія прапановы. Чаму? Вот што дае падставы для таго, што меркаваць, што там ёсць нейкая павялічылася гатоўнасць да супрацы, там ці яшчэ што-небудзь. У чым прычына актывізацыі? Ці проста атрымалі загад, умоўна кажучы, там Лукашенко дзе-небудзь ляпнуў у сваім стылі, што там дастанем усіх беглых там ці яшчэ што-небудзь там. І яны кінуліся проста выконваць. Раптам подумаў, слухай, Пратасевіча ж ужо ўсё, страцілі такую вот свайго чалавека ў дымсілах, можа быць, шукаюць Пратасевіча 2.0? Тут
Я думаю, што ёсць некалькі прычынаў. Першае гэта тое, што, ну, як мы ўжо сказалі, яны актывізаваліся цалкам па сваёй там стратэгіі на захаднія краіны, і ім патрэбна таксама ведаць, што робяць дэмакратычныя сілы, каб неяк грамотна супрацьстаяць вось там спробам дэмакратычных сілаў, там супраць павяртання лукашэнкаўскага рэжыму ў там сусветную павестку. Гэта першае. Другое, ўсё ж такі прайшло 5 год. Шмат хто страчвае надзеі, шмат хто там становіцца апатычны вельмі, шмат хто сумуе вельмі па радзіме. Гэта бачна там нават па соцсетках, там калі паглядзець, якія там пасты публікуюць, што вось 5 год як я з'ехала, вось я не думала, што так шмат пройдзе, сумую вельмі там па свайму гораду, вёсцы, любімай кавярні. Ну, бачна, што гэтая апатыя яна ёсць у некаторых людзей, і таму гэта такі эмацыйна цяжкі момант, у які людзі даволі уязвімыя, у які можна вось паспрабаваць неяк псіхалагічна паўплываць. І трэцяе, гэта павялічванне фінансавання. Мы закраналі ўжо гэтую тэму, але ну, сапраўды бюджэт выдаткаў на КДБ ён вельмі павялічваецца, і апошнім часам ён ну, у гэтым годзе ён таксама павялічыўся, і даволі значна. Зараз вось лічбаў пад рукамі няма. На наступны эфір прыйду з лічбамі, так як мы ўжо гэтую тэму заўсёды закранаем. Але гэта таксама проста фактар таго, што у іх павялічыліся, па-першае, там сродкі, каб прапановаць нейкую фінансавую падтрымку, ну проста грошы прапанаваць, там прапанаваць дапамогу нейкім сваякам у Беларусі на вось узамен на некую супрацу, на нейкія злівы. Таму ну, вось я лічу, што вось гэтыя 3 асноўныя фактары, яны ўплываюць на гэтую актывізацыю спецслужбаў. Мы таксама про гэта гаварылі, але можа быть давай коротко как бы твоё меркаванне, як сябе паводзіць у такой сітуацыі, калі табе пішуць? Не адказваць. Напэўна, лепш за ўсё не адказваць, блакаваць. Ну ты ж вот выбрала іншую стратэгію троллінга. Я жалею. Лепш не адказваць, лепш блакаваць, лепш за ўсё увогуле скрываць там свае нікі, тэлефоны і ўсё астатняе. Калі ну, неяк трэба таксама праводзіць размовы са сваімі сваякамі, са сваімі сябрамі ў Беларусі, каб яны таксама вялі сябе вельмі бяспечна, каб ну, я не ведаю, там чысцілі заўсёды там соцсеткі, ўсё астатняе, калі ну, у выпадку, калі яны, напрыклад, там штосьці чытаюць з незалежных медыа, каб просто на усялякі выпадак, тому што праблема Беларусі і беларусаў у тым, што калі хтосьці заходзе націснуць гэта не будзе залежаць ад таго, ці чалавек робіць штосьці супраць Лукашэнкі. Праблема у тым, што вось гэтай чырвонай мяжы, пасля якой сапраўды ёсць пагроза таго, што там чалавека затрымаюць, яе няма. Таму калі яны захочуць зрабіць нешта супраць чалавека, нават калі гэта будзе самая там лукашэнкаўская бабуля, якая там глядзіць кожны дзень Пуціна і кажа, давайте рускія ребяткі ну, на фронте там супраць украінцаў ваюйце, Лукашенко маладзец, ён вось захоўвае нашу стабільнасць, нават супраць такога чалавека пры патрэбе націснуць на там нейкіх сваякоў і так далей, могуць супраць такога чалавека таксама штосьці зрабіць. Таму трэба праводзіць нейкія размовы, трэба сябе паводзіць максімальна бяспечна, калі пішуць, можна змяніць таксама аккаунт, змяніць нумар і гэтак далей, калі ну, гэта лепш так зрабіць, чым адказваць і уступаць у размовы. Але ну, таксама быць гатовым да таго, што націснуць могуць у любой сітуацыі. Дзякуй вялікі, вельмі добрая парада, сачыць за бяспекай, не паддавацца на эмоцыі любыя, і як скажем, эмоцыі суму і ностальгіі, так і эмоцыі жадання патроліць, там адпомсціць там ці яшчэ што-небудзь. Лепш захоўваць спакой і вастрыць косы. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі была паліталагіня, экспертка стратэгіі аналітыкі, міжнародная сакратарка з адзіночання беларускіх студэнтаў Аліна Харысава, з якой мы сустракаемся раз на 2 тыдні ў эфіры Еўрарадыё. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Да сустрэчы.